Хвала Тобі, владару наш, Христы Откупитель. Так хор дзяці Цябе вітаў, спяваў Табе гасана. Ізраіля Ты владар, славуты сын Давида, благословленный владар, что идешь у имя Бога нам. Хвала Тобі, владару наш, Христы Откупитель. Так хор дзяці Цябе вітаў, спяваў Табе гасана. Хвалу Табе спяваюць усе анёлы на вышынях, смяротны славіць чалавек, а з ім і всё стварэнне. Хвала Табе, владару наш, Христы Откупитель. Так хор дзяці Цябе вітаў, спяваў Табе гасана. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия по Матфея. Хвала Табе, Пани. И коли наблизились до Иерусалима и пришли в Ватфагию до горы Оливной, тогда Иисус послал пошел у Иерусалим, узрушился весь город и пытались, кто это, а народ отказывал, это пророк Иисус из Назарету Галилейского. Это слово Пана. Хвала Табе, Христы. Дорогие браты и сестры, подобно натовпам, які урачы пойдем у супокой. Поднимаем коленки, будем махать, мы стоим на месте и идем до алтаря. Гасана, сыну Давида, благословленный той, кто приходит в имя Бога нам, владар Израиля. Гасана на вышинях, гасана сыну Давида, благословленный той, кто приходит в имя Бога нам, владар Израиля. Гасана на вышинях. Падчас гэтай імшы будзем прасіць валадарства Божага для Францішкі, Станіслава, Данусі Емельяновіч, Мечыслава Анны Кавалеўскіх,
для Ядвігі Макась у 10-ю гадавіну пасля смерці, Тадевуша, Чеслава, Каразей, усіх памерлых сем'яў Макась і Каразей, для Ядвігі і Яўгеніі Клімовіч, Анны, Івана, Мальвіны, Віктора, Антона і Леакадзіі Шыманец. Молімся. Усемагутны вечны Божа, Ты учыніў, што наш Збаўца прыняў цела і памёр на крыжы, каб даць чалавечаму роду ўзор пакоры. Ласкава дапамажы нам наследаваць яго прыклад у цярпенні і заслужыць удзел у яго з мёртвых паўстанні, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Сядаем, калі ласка. Чытанне кнігі прарока Ісаі. Пан Бог даў мне мову мудрых, каб я ведаў, як словам падтрымаць знясіленага. Кожную раніцу Пан будзіць мяне, абуджае слых мой, каб я слухаў яго, як вучань. Пан Бог адкрываў вуха маё, і я не запярэчыў і не адступіў назад. Плечы свае я падставіў тым, хто б'е, і шчокі свае тым, хто выдзірае бараду маю. Аблічча свайго я не адвярну ад знявагі і аплявання. Пан Бог дапамагае мне, таму я не буду асаромлены, таму зрабіў я твар свой, як цвёрды камень, і ведаю, што не зазнаю сораму. Гэта Слова Божае. Божа мой, чаму мяне пакінуў? Божа мой, чаму мяне пакінуў? Усе, хто бачыць мяне, насміхаюцца з мяне, адкрываюць вусны, галавой ківаюць. І ён спадзяваўся на Пана, няхай жа вызваліць яго, няхай уратуе, калі яму ён любы. Божа мой, чаму мяне пакінуў? Самакі крушылі мяне, зборышча злачынцаў мяне абступіла, прабілі рукі мае ногі, я магу палічыць усе мае косці. Божа мой, чаму мяне пакінуў? Яны дзеляць вопратку маю між сабою, і шырабе кідаюць аб адзежы маёй. Але Ты, Пане, не адыходзь ад мяне, сіла моя, паспяшайся мне на дапамогу. Божа мой, чаму мяне пакінуў? Буду абвяшчаць імя Тваё братам маім, на сходзе буду праслаўляць Цябе. Вы, што баіцеся Пана, праслаўляйце Яго, усё потомство Якуба, усхваляй яго, няхай боїться яго все потомство Ізраїля. Боже мой, чаму мяне пакінуў? Читання послання святого апостола Павла до Філіпянаў. Єзус Христус, будучи у постаті Бога, не полічив патрэбным быць нароўні з Богом, але выракся самого сябе, прыняўшы постаць слугі, прыпадобніўшыся да людзей, і з выгляду стаўшы як чалавек, прынізіў сябе, будучы паслухмяным ажно да смерці, смерці крыжовай. Таму Бог узвысіў яго і даў яму імя, панад усялякае імя,
каб на імя Езуса схілілася кожнае калена стварэнняў нябесных, зямных і падземных, і каб кожны язык вызнаваў, што Панам ёсць Езус Христус, дзеля хвалы Бога Айца. Гэта Слово Божае. Хвала да Валадар веков, хвала да Валадар веков. Христос придизил себе, будучи послухмяным аж до смерти. Тая смерть была крышовой, тому Бог его звысил и дал ему имя, понад усялякое имя. Хвала да Валадар веков. Мука Пана нашага Езуса Христа паводле Мацвея. Езус жа стаў перад намеснікам, а той спытаўся ў яго: «Ты кароль юдэйскі?» Езус адказаў: Ты кажаш. І калі абвінавачвалі яго першасвятары і старэйшыны, ён нічога не адказаў. Тады сказаў яму Пілат: «Ці не чуеш, колькі сведчыць супраць цябе?» Але ён ні на адно слова не адказваў яму, таму намеснік вельмі дзівіўся. На свята намеснік меў звычай адпусціць паводле жадання натоўпу аднаго вязня. Быў тады ў іх адзін вязень, званы Бараба. І вось, калі яны сабраліся, сказаў ім Пілат: «Каго хочаце, каб я выпусціў вам, Барабу ці Езуса, званага Хрыстом?» Ён ведаў, што ад зайздрасці выдалі яго. А калі ён сядзеў на судовым месцы, жонка ягоная паслала сказаць яму: «Не рабі нічога гэтаму справядліваму, бо я сёння ў сне шмат цярпела за яго». Але першасвятары і старэйшыны падбухторылі натоўп, каб прасілі за Барабу, а Езуса аддалі на смерць. Адказваючы, намеснік сказаў ім: «Каго з гэтых двух вы хочаце, каб я адпусціў вам?» Яны сказалі: «Барабу». Пілат сказаў ім: «А што мне рабіць з Езусам, якога завуць Хрыстом?» Усе закрычэлі: «Няхай будзе укрыжаваны». Ён жа сказаў: «Што дрэннага зрабіў ён?» Але яны яшчэ мацней крычалі: «Няхай будзе укрыжаваны». Пілат, убачыўшы, што нічога не дапамагае, а абурэнне ўзрастае, узяў ваду і абмыў рукі перад натоўпам, кажучы: «Не вінаваты я ў гэтай крыві, глядзіце самі». І ўвесь народ адказаў: «Кроў яго на нас і на дзецях нашых». Тады адпусціў ім Барабу, а Езуса пасля бичавання аддаў на ўкрыжаванне. А жаўнеры намесніка, завёўшы Езуса ў прыторыю, сабралі каля яго цэлую кагорту і, распрануўшы яго, надзелі на яго пурпуровы плашч і, сплёўшы вянок з церняў, усклалі яму на галаву і далі яму ў правую руку трысціну. Становячыся перад ім на калені, насмяхаліся з яго, кажучы: «Вітай, кароль юдэйскі!» І плявалі на яго, бралі трысціну і білі яго па галаве. А калі насмяяліся з яго, знялі з яго плашч і апранулі ў ягоную вопратку і павялі на ўкрыжаванне. Выходзячы, яны сустрэлі аднаго кірынейца па імені Сымон, якога прымусілі несці крыж Езуса. Калі прыйшлі на месца, называнае Галгота, што азначае месца чэрапа, далі яму выпіць віна, змешанага з жоўцю. Ён пакаштаваў, але не хацеў піць. Укрыжаваўшы яго, падзялілі ягоную вопратку, кідаючы лёсы. І седзячы пільнавалі яго там. А над галавой ягонай змясцілі надпіс з віной: «Гэта Езус, кароль юдэйскі». Тады укрыжавалі з ім двух злачынцаў, аднаго з правага, а другога з левага боку. Тыя, хто праходзіў, зневажалі яго, ківаючы галовамі і кажучы: «Ты, што руйнуеш святыню і за 3 дні будуеш, уратуй сябе самого, калі ты сын Божы, сыдзі з крыжа». Таксама і першасвятары з кніжнікамі і старэйшынамі, насмяхаючыся, казалі: «Іншых ратаваў, а сябе не можа ўратаваць. Ён, кароль Ізраіля, няхай сыдзе цяпер з крыжа, і мы паверым у яго».
Спадзяваўся на Бога, няхай Бог вызваліць яго цяпер, калі любіць яго, бо ён казаў: «Я сын Божы». Таксама і злачынцы, укрыжаваныя з ім, зневажалі яго. Ад 6 гадзіны цемра настала па ўсёй зямлі, аж да гадзіны 9, а каля гадзіны 9 усклікнуў Езус моцным голасам, кажучы, Элі, Элі, лема сабахтані. што азначае: «Божа мой, чаму ты мяне пакінуў?» Некаторыя з тых, хто стаяў там, чуючы гэта, казалі: «Ён кліча Іллю». І адразу пабег адзін з іх, узяў губку, намачыў воцатам і, насадзіўшы на трысціну, паіў яго, а другія казалі: «Чакай, пабачым, ці прыйдзе Ілля ратаваць яго». Езус жа зноў ускрыкнуў моцным голасам і аддаў духа. Укленчым. І вось заслона ў святыні разарвала надвое зверху аж да нізу, і зямля затрэслася, і скалы раскалоліся, і магілы адкрыліся, і многія целы памерлых святых уваскрэслі і выйшлі з магілаў пасля ягонага ўваскрасення. Увайшлі ў святы горад і паказаліся многім. А сотнік і тыя, хто вартаваў з ім Езуса, убачыўшы землятрус і ўсё, што сталася, вельмі спалохаліся і сказалі: «Праўдзіва, гэта быў Сын Божы». Устаньце. Гэта слова Пана. Калі ласка, сядайце на казанне. Сёння мы распачынаем вялікі тыдзень. Гэты тыдзень, калі мы ўзгадваем разнастайныя падзеі, якія непасрэдна звязаны з укрыжаваннем Хрыста, з яго смерцю, мукай, з апошняй вячэрай, з яго васкрасеннем. Сёння літургія мае такі двайны характар. На пачатку гэта радасць пальмовай нядзелі. Мы ўзгадваем, як Езус уз'язджае на асляняці у горад Єрусалім. Гэта мэта яго дзейнасці, місійнай дзейнасці, гэты горад, святы горад. Ён уязджае на асляняці, а не на кані, і для прысутных тады гэта азначала, што ён уязджае з мірнымі намерамі, неваеннымі. Ён не прагне зрабіць нейкі пераварот супраць існуючага тады ладу, супраць рымскіх улад. І вернікі, і людзі сабраныя вітаюць яго крыкам «Гасанна, сыну Давіда». «Збаў зараз», гэта можна перакласці як «Збаў нас зараз, благаслаўлёны той, хто ідзе ў імя Пана». Яны, напэўна, не да канца разумелі, што яны рабілі. Гэты натоўп, гэтая радасць натоўпу іх падхапіла. І як жа хутка настрой натоўпу мяняецца. Потым пройдзе яшчэ некалькі дзён, і Юда Іскарыёт вырашыць, адзін з апосталаў вырашыць здрадзіць Езуса. І той самы натоўп, які яшчэ нядаўна, некалькі дзён таму, з радасцю вітаў Хрыста, ён крычаў: «Укрыжуй яго!» Ён паўтараў гэта Пілату, які меў уладу укрыжаваць Хрыста. Народ — гэта драма, напэўна, Божага сэрца, любіць людзей, якія адказваюць Богу часта няўдзячнасцю. І гэта не толькі тыя людзі, якія жылі тады у Єрусаліме, але і мы з вамі, якія часта шукаем шчасця, дзе яго няма, і знаходзім грэх, які робіць нас больш нешчаслівымі, чым вінаватымі перад Богам. Варта ўспамінаць, якім коштам Христос для нас заслугоўвае збаўленне. Чалавецтва не мае сілу вярнуцца да твайго стану гармоніі, які быў калісьці ў раі. І патрэбна была, каб за грэх першых людзей, за грахі ўсіх людзей Бог Айцец, Бог Сын, прыносіць сябе ў ахвяру, у гэтую жудасную смерць. Варта ўзгадваць, што якім коштам
Бог выслужвае нам збаўленне. Мог бы збавіць свет як-небудзь па-іншаму, але цяпер ніхто з тых, хто церпіць, мы церпім з вамі па-рознаму. Людзі цяжка вельмі хварэюць часамі, можа быць, маральна церпіць. Ніхто не можа сказаць, што Бог далёкі ад нас. Бо мы можам успомніць, як Езус цярпеў. Ён быў Богам і чалавекам, і па-чалавечу ён перанёс вельмі жудаснае цярпенне. Бо хацеў быць з намі, са сваім народам. Амен. Зараз вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога. Праз Езуса Хрыста, які праз сваю муку і смерць на крыжы выслужыў людзям збаўленне, узнясём да Бога Айца міласэрнасці пакорныя малітвы. Молімся за святы касцёл, каб ён прыносіў церпячым суцяшэнне, а грэшных яднаў з Богам. Цябе просім. Молімся за ўсіх ахрышчаных, каб з Еўхарыстыі яны чэрпалі моц для нясення Хрыстовага крыжа. Цябе просім. Молімся за людзей пакрыўджаных, каб яны былі вольны ад нянавісці. Цябе просім. Молімся за нашых памерлых, асаблівым чынам падчас гэтай імшы даручаем добраму Богу, выпрошваючы Божага валадарства для Францішкі, Станіслава Данусі Емельяновіч, Мечыслава Анны Кавалеўскіх, для Ядвігі Макасю 10-ю гадавіну, Тадеуша Чеслава Каразей, усіх памерлых сем'яў Макась і Каразей, для Ядвігі Яўгенія Клімовіч, Анны, Івана, Мальвіны, Віктара, Антона і Лякадзій Шыманец. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб глыбокае перажыванне паскальнай таямніцы напоўніла нас спакоем. Цябе просім. Божа, Ты здабыў нас для сябе праз кроў свайго Сына, выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб усе людзі адкрылі свае сэрцы для Цябе, адзінага і сапраўднага Бога, праз Хрыста, Пана нашага. Святая, о кроў адкуплення, напой жыццёвы з неба нам паслала
слава и поклонение на земле Тебе и в небе. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Пане, праз муку Твоего одинародного Сына спошли нам Твою литость, и хоть мы своими учинками не заслужили Твоей милосердности, однак спадзяемся атрымаць яе праз гэтую святую ахвяру, праз Христа Пана нашага. Аминь. Пан з вами. И с духом Твоим. У гору серце. Усносим их до погана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно и да и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён вольны ад грахоў, цярпеў за нас грэшных і быў несправядліва асуджаны за нашыя злачынствы. Сваёю смерцю ён змыў нашыя правіны, а яго з мёртвых паўстанне прынесла нам збаўленне. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем, з радасцю склікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Господа на вышинях, благословлен Он и той, кто приходит у имя Пана, Господа на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне. Бо праз Сына Твайго Пана нашага Езуса Христа, дзейсною моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцую Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць».
Гэта вялікая таямніца веры. Обвешаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прися у хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, таксама яго цудоўнае ўваскрасенне ў неба ў шэсце, і чакаючы яго другога прыйсця, з падзякою складаем Табе гэтую жывую святую ахвяру. Узглянь, просім на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць у міласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Он сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з найсвяцейшай Паннай, Богородицей Марыяй, са святым Юсафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, са святым Казімірам і ўсімі святымі, пра заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі і ўсім духавенствам і ўсім народам Табой адкупленым. Будзь міласцівы да просьбу гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О, добры Ойча, ласкава з'яднай з сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых, братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету. Міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, праз Хрыста нашага Пана, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча, усемагутны, у єдності Духа Святого, вся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Аминь. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навучаныя, осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы не отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, али избав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказав апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, няхай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Перадайте ближнему знак супокою.
Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру ягоную. Ойча мой, калі не можа абмінуць мяне гэты келіх, каб мне не піць яго, няхай жа станецца твая воля. Вітай, спашитку, у яким укритий землі діма, величний створитель. Вітай, напоюш на дом наших стольний, прагосподолить. Вітай, криниця добрині могутнай, сам Бог сусвіту у тобі присутний. Ти для всіх вірних знак мудрості Божої, вічной пригожей. Вітаю, манна, що з небес спадає, і смак розкошний в серцях учиняє. Люди, прийдіть, очуйте смак гити, ліпший у світі. Вітаю, древа з величного раю, завсюди повний соков життя тайних. Хто плоть скуштує, той смерті так близькой не забоїться. Вітає тіна наших серців радость, для бідних душаў цивная ласкавость. Сёння тебе наши слезы шукают, прагнуть жадают. Христова тіла за нас ахвяра, Христова тіла за нас ахвяра, Христова кров за нас пролита, Христова кров за нас пролита. Христовий Бог для нас пробитий, Христовий Бог для нас пробитий,
ласки Твоей. Молимся. Пане, Ты умоцаваў нас хлебом небесным и про смерть Твоего Сына дал нам надею на вечное житье, в якое веры. Покорно просим Цябе, каб праз Яго з мертвых паўстанне мы досягнули мэты нашага вандравання. Праз Христа Пана нашага. Святый Архангеле Михале, Бережи нас у змаганні, будь нам оборону. Сідайте, коли ласка. Дорогие браты и сестры, сённяшняга дня наступае вялікі тыдзень, асаблівы тыдзень для жыцця кожнага хрысціяніна, католіка. Для нас вельмі важна наступная нядзеля, сённяшняя святая імша з нядзелі, ўжо пальмовай нядзелі, а за тыдзень нядзеля пасхальная. За тыдзень роўна мы распачнем святкаванне Пасхі Езуса Хрыста святой імшой вігілійнай святой імшой. На гэтым тыдні у нас наступныя успаміны, наступныя падзеі, якія будуць адбывацца. 30 сакавіка, вялікі панядзелак, святая імша ў 19:00. Якраз буду я святкаваць троху юбілей. Уже 60 год, через пару год пойду на пенсию. Обещаю 63, не знаю, может 65. Збудую Фабияновку и буду там сидеть. Вот, поэтому так. Это понедельник, великий понедельник. Торжествов не будет, але хто хоче повінчаваць, калі ласка, каву поставлю. Это 100%. 31 сакавіка вялікі аўторак, імша ў 9:19. 1 красавіка вялікая серада, імша ў 9:19. 2 красавіка. Ось 1 красавіка закончыцца вялікі пост, перыяд вялікага посту, і з чацвярга распачынаецца трыдыум пасхальны. 3 дні асаблівай такой малітвы кожнага хрысціяніна. Заклікаю перажыць гэты трыдум належным чынам, тым больш, што ў нас у Стоўбцах ёсць такая магчымасць, святая імша заўсёды вечарам, ёсць магчымасць так трошачкі пабыць з Хрыстом, пабыць з Богам у гэтыя дні асаблівым чынам важныя для кожнага хрысціяніна. Для нас, для нашай парафіі, гэты дзень распачынаецца даволі такой значнай падзеяй. 18:30 адбудзецца асвячэнне аргана нашага новага, які устанавліваем. Ну і павінен ён быць устаноўлены да 1 числа, бо 2 числа гэты майстар ужо ад'язджае. Ужо арган грае, прыгожа грае, яшчэ некалькі там галасоў даставім. Троху падшліфуем, каб гэтыя галасы гралі вельмі добра. І вось ёсць гэта такі абрад, які называецца абуджэнне аргана. Так ён называецца, абуджэнне аргана. Вось ёсць такі абрад у касцёле каталіцкім, дзе я яго падгледзеў, гэта я чуў асвячэнне, але абуджэнне я нашоў усё, да, так, ёсць абуджэнне. У Парыжы, Нотр-Дам, такі абрад велькі было абуджэнне, там нават Трамп быў там, понимаете. Вось на абуджэнне аргана. У нас тоже в Стоўбцах зробім абуджэнне аргана. Трампа прыглашаць не будзем задалёка, але будзем запрашаць тых, хто стараўся нам дапамагаць, каб вось гэты арган існаваў, каб быў гэты арган. Прыедзе таксама біскуп Яшэўскі. Ён учора, як даведаўся, Ягор, пачакай, экселенцыя, я спрашу, запытаю майстра, чи будзе ўсё там окей, это самае, сказаў, што будзе майстра.
все будзе, павінна быць все добра. Прыедзе біскуп Яшэўскі на гэты абрад. Ён жа і застанецца таксама на імшу святую вечары панскай тут. Вось таксама будуць госці. І гэта таксама я у сувязі з тым, што вялікі панядзелак асоба не таго, троху гасцей прыедзе ка мне сюды на вечернюю святую імшу. Поэтому так, вось так пастараемся зрабіць гэты арган. Я дзякую шчыра усім ахвярадаўцам і хто стараецца ахвяраваць на арган. Вось, я буду ўдзячны, што вы яшчэ далей дапаможаце, таму што нам, мы насабіралі ўжо троху грашэй, ужо каля 4000 еўра назбірана, яшчэ пару тысяч трэба сабраць. Я планаваў, што вось за гэтыя дні, за пальмовую нядзелю, за вербніцу мы зможам насабіраць вось гэтыя сродкі, каб разлічыцца з гэтым майстрам, які працуе. Скажу шчыра, я прыглядаюся да яго працы на працягу гэтых дзён, калі ён працуе з 18 числа. Я сказаў толькі адно, што сапраўды заплата стоіць гэтай працы, бо гэта такая праца. І кажуць, па-перше, не кожны гэта зможа, гэта трэба быць майстрам, свісці, не свісці, а такіх майстраў няма. Хіба Валера наш навучыцца. Вось, ён там, правда, этот самый, стараецца так, правда. Вот, поэтому, дорогие браты и сестры, гэта вельмі такая праца, не в сказке сказать, не пером описать, як кажуць. Поэтому я удзячны вам за ваши ахвяраванні на справу аргана, асабліва так тым ахвярадаўцам, якія стараліся. Арган грае вельмі прыгожа, поэтому, я думаю, для нас гэта будзе такая для стоўбцаў. Хоць ён не вельмі такі велькі, там 14 рэгістраў, так называемых. Вось, і большыя арганы ёсць і гэта, але для нашага касцёла будзе вельмі добра таксама. Гэта што тычыць Вялікі чацвер. Будзе адарацыя да 12 часоў, уключаючы святую гадзіну. Будзе до 12 часоў ночы до 24 адарацыя Найсвяцейшага сакраменту. Запрашаю. 3 красавіка, Вялікая пятніца. Крыжовы шлях па горадзе будзе у нас з 17:00. Не записано. 17:00 распачынаем, як традыцыйна, крыжовы шлях каля старога касцёла і праходзім па горадзе, па стоўбцах, этаю трасаю звычайнай. Запрашаю. І ў 19:00 набажэнства адарацыі Святога Крыжа. Будзе набажэнства як і ў чацвер у 19:00 у стоўбцах і ў Новым Свержні, так і ў пятніцу ў 19:00 у стоўбцах і ў Новым Свержні аднолькава. Запрашаю. 4 красавіка Вялікай... 4 красавіка Вялікая субота. Пасхальная вігілія распачнецца ў 20:30, 8:30, і ў стоўбцах, і ў Новым Свержні таксама. Ксёндз Кірыл будзе ў Новым Свержні весці набажэнства ўсе, я буду ў стоўбцах весці набажэнства усе. Поэтому запрашаем. Таксама узгадваю, каб бралі з сабою свечкі на вігілію пасхальную, на вечернюю мшу, на аднаўленне сваё абяцання ў хросту. Прыходзім са свечкамі, хто не мае, то можна набыць свечку тут у нас. Вось гэта, што тычыць набажэнстваў. 5 красавіка, нядзеля, Вялікдзень, у стоўбцах і ў Новым Свержні ў 6 часоў раніцы. І в стоўбцах, і ў Новым Свержні ў 6 раніцы. Рэзурэкцыя. У 8 імша ў Жацерава і Адцэдзе. У 11:00 святая імша ў стоўбцах і ў Сверынава. І ўсё. Вечарам не будзе. Таксама ксёндз пасвяткуе Вялікдзень. Хоць раз.
Што тычыць асвячэння пасхальных страў, будзе вывешана і будзе пададзена ў нашай суполцы, але больш-менш выглядае такім чынам. У суботу 9:00 одна траса ад Це да Капліца, 9:30 Новаколасава, 10 Стоўбцы касцёл, 10:30 каля фігуркі Маці Божай за возерам, 10:45 каля крыжа вуліца Варашылава, они поставили крыж там, значит, там будет освячение, будет это куточек той там, так. Коли ласка, собирайтесь там коло крыжа, ксёнз подъедет обовязково. 11 Акинчицы, 11:30 Сверинова Каплица, 11:45 Любковщина коля крыжа, 12:00 Судники коло крыжа у центре вёски и 12:30 Стоўбцы костёл, и 14:00 Стоўбцы касцёл будзе. Вось. Другая трасса. Вішнявец, 9:00 каля крыжа, 9:30 Халаімаўшчына каля Капліцы, 10:00 Мархачоўшчына каля крыжа. Я думаю, что тут будзе 9:30, там 15 хвілін. 10:30 Новый Свержань касцёл будзе. 11:00 Жацерова Капліца. И далей там Раёўшчына, Залужжа будзе где-то так, 12:30. Потом Стары Свержань будзе 13:00 побач з магазинам, бо яны крыжа не поставили, поэтому им под магазин. Вот, крыж поставить будет достойней трошечки. Так. И дальше Градки, Судники, Цвирки, 14:00. Вот это такие основные объявы. Я щиро дякую еще раз вам за ваши ахвяраванні на потребы парафії и так само на органы, які ахвяруються. Нам пришел дозвол, госэкспертиза затвердила наш проект и дала дозвол на будаўніцтва нашай капліцы. Мы разлічыліся цалкам і з госэкспертизай, і з той праектнай фірмай, якая рабіла праект. Все разлічана. Ну і цяпер будзем так думаць, як распачаць будаўніцтва, падаў заявленне ў райвыканкам на выдзяленне зямельнага участка пад будаўніцтва капліцы. То есть это такія працэдуры. Я хочу шчыра падзякаваць вам, удзельнікам трэцяга экстрэмальнага крыжовага шляху, за вашыя малітвы. Нехай Боженька благаслаўляе. Дзякую, што вы маліліся на працягу гэтай дарогі. Адразу было відаць, хто, як падыходзілі да камуніі, хто быў на крыжовым шляху. Гэта вось Божай радасці вам, такой апекі Духа Святога над вамі, над вашымі сем'ямі, ўсяго вам найлепшага. І прыміце Божае благаслаўленне. Што тычыцца начнога чування з суботы на нядзелю, таксама ёсць распарадак, і можна прыйсці цэлую ноч чуваць, але ёсць асабліва адказныя ружы і малітоўныя групы, поэтому ім пададзена будзе інфармацыя, яны будуць гэта рабіць. Прыміце благаслаўленне. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокої Христа. Дякуем Пану Богу. Хто не паспавядаўся, паспавядаем цярплівасці троху. Фабіяні наш чудотворця, став між і оборонцем, нам шлях збавлення покажи, край наша лиха бережи. Фабіяні наш
шадлиха бережи. Побияне наш чудотворца, стал вечери оборонцом, нам шлях збавлення покажи, край наш шадлиха бережи. Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугаў Твоїх, якія побожним євангельським життям і отданим служенням поширали сярод братоў і сестер познання ім'я Твоего святого, обвящаючи Слово Твое і уділяючи святые сакраменти, а дары ласки і хвали алтара слугу Твоего отця Фабіяна, заступника Стаўпецкага, які сваёй апекою дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа. Праз Христа, Пана нашага. А под крышам маці стала, крышу смутку обдымала, на яким канал Бог сын, на яким канал Бог сын, ці дай Бог яго проткнути, на високий крыж покути, ён пайшоў за ўсіх адзін, ён пайшоў за ўсіх адзін, як суцешыць маці